Уявіце, чэрвеньскі ранак, вялікі вакзал, перон, на якім людзі пачынаюць сядаць на цягнік, які толькі што сюды прыходзіць, і раптам гучаць стрэлы. Натоўп пачынае разбягацца ў розныя бакі, кідаецца хто куды. І ў гэты момант на пероне адбываецца сапраўдная перастрэлка, па выніках якой тут застаецца ляжаць адзін чалавек, якога падхоплівае праваднік, і у кроках 20 стаіць з высока ўзнятымі ўгару рукамі высокі маладзён, побач з якім паліцэйскі, а на пероне ляжыць пісталет. Сцэну, якую я апісаў, адбылася 7 чэрвеня 1927 года у Варшаве на галоўным цэнтральным вакзале чыгуначным. Таго, хто стаў ахвяраю, завуць Пётр Войкаў, пасол савецкай Расіі ў Польшчы, які вядомы удзелам у забойстве царскай сям'і расійскай імперыі Мікалая II і яго дзяцей. Замах на савецкага амбасадара здзейсніў карэктар газеты «Беларускае слово», якая выдавалася ў Вільні, сын беларускіх актывістаў, яго маці заснавальніца віленскага прытулку для дзетак беларусаў, а бацька радыкальны эсэр, які займаўся рэкрутаваннем беларусаў у антыбальшавіцкую арганізацыю «Зялёны дуб». Завуць гэтага хлопца Барыс Каверда. Але на пытанне паліцэйскага, што ён зрабіў і за што, ён адказаў, што адпомсціў за Расію за мільёны людзей. А падчас суда называў сябе выключна рускім. Чаму так адбылося? Сын беларускіх актывістаў, які удзельнічаў у выданні беларускай газеты, назваўся рускім. А ў далейшым стаў адным з герояў рускай эміграцыі, рускім рыцарем, сверхчалавекам, як да яго ставіліся. І пасля свайго вызвалення ў часы Другой сусветнай вайны далучыўся да нацыстаў, уступіў у дывізію «Русланд», дапамагаючы в якасці калабаранта на тэрыторыі, акупаванай нацыстамі. Пасля вайны выехаў на эміграцыю і жыў у ЗША, дзе выдаваў розныя рускія эмігранцкія выданні, пакуль не памёр у 1987 годзе. Хто такі гэты Барыс Каверда? Як адбыўся працэс змены яго ідэнтычнасці? І што насамрэч гэта было? Што стаяла за замахам, які ледзь не прывёў свет да новай вялікай вайны? І чаму датычнасць да гэтага замаху сённяшнія дакументы звязваюць з удзелам савецкіх, найперш з тэрыторыі БССР, спецслужбаў? Найперш, хто такі Пётр Войкаў? Пётр Войкаў адзін з найвядомейшых для свайго часу бальшавікоў. Паплечнік Леніна, прыехаў з ім нават з эміграцыі ў адным запламбаваным вагоне. У далейшым кіраваў бальшавікамі на Урале. І менавіта ён быў адным з тых, хто ў ліпені 1918 года галасаваў за расстрэл царскай сям'і. Всё гэта адбывалася ў Екатеринбурзе. Нават Войкаў правёў спецыяльную такую правакацыю, напісаў да царскай сям'і некалькі лістоў ад быццам бы рускага афіцэра, намагаючыся, каб тыя здзейснілі спробу уцёкаў. Але царская сям'я не паддалася. Тады, 17 ліпеня 1918 года, царская сям'я была расстраляная. Сёння ходзяць легенды нават пра быццам бы удзел асабісты Пятра Войкава у забойстве царскай сям'і. Быццам бы ён асабіста пратыкаў штыкамі дзяцей цара, пасля зняў адной з дзяўчатак пярсцёнак з рубінам і быццам бы гэтым пасля бахваліўся. Але следчыя матэрыялы выніку расследавання, якое праводзілася ў 2000-х годах, не пацвердзілі гэта. Адзінае, што пацвярджаецца дакументамі, удзел Пятра Войкава
у схаванні слядоў царскай сям'і і знявечанні іх целаў пры дапамозе сернай кіслаты. Менавіта Пётр Войкаў замовіў 11 пудоў сернай кіслаты для знішчэння целаў прадстаўнікоў дынастыі Романовых, што адбылося 17 ліпеня 1918 года у Екатеринбурзе. Але пра сапраўдны удзел Войкава ва ўсёй гэтай сцэне, трагічнай, адной з самых трагічных 20 стагоддзя, на момант здзяйснення замаху Барыс Каверда не ведае. Вось гэтыя матэрыялы з падрабязнымі быццам бы апісаннем таго, як гэта ўсё адбывалася, з'явіліся на пачатку 30-х гадоў, калі Барыс Каверда ўжо знаходзіўся за кратамі. Дык што адбылося 7 чэрвеня 1927 года? На той момант свет знаходзіцца на мяжы новай вайны, вялікай вайны паміж Великабрытаніяй і СССР. Канфлікт у іх узнік з-за Кітаю, у які Савецкі Саюз актыўна ўваходзіў у час грамадзянскай вайны, што разгортвалася у Паднябеснай у 1925-1927 годах. Великабрытанія страчвала свой уплыў на кітайцаў і ў выніку вырашыла правесці што? Ператрус у гандлёвым прадстаўніцтве Савецкага Саюза ў Лондане пад назваю «Аркас», дзе выявіліся сакрэтныя дакументы Камінтэрна пра тое, якія планы Савецкі Саюз выношвае не толькі на Брытанію, але і на Кітай. У выніку гэтага канфлікта у маі 1927 года адбываецца разрыў адносін паміж Великабрытаніяй і Савецкім Саюзам. Ангельскія газеты пішуць і пра Польшу, якая б магла б скарыстацца гэтымі умовамі такога пагаршэння адносінаў і пагрозы фактычна перакідвання брытанскіх войскаў у Чорнае мора і захопу ў далейшым Крыму, што Польша можа таксама гэтым скарыстацца для таго, каб вярнуць страчаныя ёю землі. А пад гэтымі землямі мелася на ўвазе тэрыторыя БССР і УССР. І вось в гэты момант, калі фактычна пік гэтага канфлікту, адбываецца забойства Пётра Войкава. Чалавека, зразумела, складанага, своеасаблівага, удзельніка забойства і архітэктара схавання ўсёй праўды пра трагедыю з сям'ёй Романовых, але ў той жа момант гэта быў чалавек, які праводзіў лінію на паляпшэнне адносінаў паміж СССР і Польшаю. У 1924 годзе, калі ён быў прызначаны ў Польшу ў якасці кіраўніка амбасады, да гэтага у яго была беспаспяховая спроба трапіць у Канаду, куды яму абмежавалі уезд у сувязі з яго ўдзелам на той час так цьмяна вядомым пра забойства сям'і Романовых. Але ў Польшы Пётр Войкаў жыве, працуе, яго, дарэчы, жонка была полькаю, ён выдатна ведаў некалькі моваў, у тым ліку і польскую. І вось гэты Пётр Войкаў дамагаецца чаго? Для таго, каб паказаць крок наперад для сяброўства з Польшаю. А на той час, нагадаю, на тэрыторыі заходняй Беларусі вядзецца актыўная партызанская барацьба. Дзейнічаць некалькі атрадаў. Мяжа савецкая і польская пераўтвараецца такую мяжу фактычна актыўных канфліктаў. Бандыты туды-сюды сягаюць, пераходзяць нават партызанскія атрады з БССР, якія ўчыняюць розныя акты на тэрыторыі заходняй Беларусі, якая ўваходзіла ў склад Польшы на той момант. Таксама на тэрыторыі заходняй Беларусі дзейнічае камуністычная партыя заходняй Беларусі, якая рыхтуе паўстанне супраць палякаў. І пазней пачынае дзейнасць самая масавая легальная арганізацыя, партыя ў гісторыі міжваеннай Беларусі, на тэрыторыі заходняй Беларусі, гэта беларуская сялянска-работніцкая грамада, БСРХ. І вось у гэтых умовах Пётр Войкаў дамаўляецца пра вяртанне каштоўнасцей, вывезеных у расійскую яшчэ імперію ў часы
Першай сусветнай вайны з яе пачаткам з тэрыторыі Польшчы вяртаюцца розныя каштоўнасці. Гэта фактычна стварае такія умовы для працягу кантактаў, для разгортвання эканамічных адносін, і яны актыўна паляпшаюцца. Але што гэтаму перашкаджала? Гэтаму якраз перашкаджалі беларускія актывісты, якія спадзяваліся і верылі, што яны падрыхтуюць глебу ва ўмовах вось гэтай трактуемай Савецкім Саюзам быццам бы будучай сусветнай вайны, падрыхтуюць умову для далучэння заходняй Беларусі да БССР. І для гэтага актыўна працавалі. І вось выходзіць, што Пётр Войкаў, ён праціўнік гэтай лініі, якую праводзіў, якую кіраваў адзін з падначаленых у Варшаве Пятра Войкава Александр Ульянаў, што адказваў за кантакты з беларускімі эмігрантамі на тэрыторыі Польшчы. У 2024 годзе выйшаў цікавы артыкул Александра Савіча, у якім той распавядае пра дакументы сакрэтныя, перапіскай паміж Варшаваю ад імя Александра Ульянова і Менскам, дзе абмяркоўваецца роля хазяіна, як называлі Пятра Войкава, і што ён фактычна ўстаўляў палкі ў колы для разгортвання больш актыўнай антыпольскай тэрарыстычнай дзейнасці на тэрыторыі заходняй Беларусі і заходняй Украіны. У лістападзе 1926 года прадстаўнікі СССР таемна закідаюць быццам бы кручок сваім польскім калегам ідэю пра хуткае знікненне Пятра Войкава з Варшавы і як бы яны адрэагавалі на гэтую падзею. Дзіўна, канешне, калі і в асяродку беларускіх актывістаў постаць Пятра Войкава успрымаецца як фактычна костка ў горле, і Масква не бачыць магчымасці працягу дзейнасці Пятра Войкава у Варшаве. І менавіта ў гэты час на фоне пагаршэння адносінаў з Вялікай Брытаніяй адбываецца замах на гэтага самага Пятра Войкава, аднаго з паплечнікаў Леніна, які на той час ужо памёр. А ў Савецкім Саюзе актыўна ідзе барацьба за ўладу. Магчыма, менавіта гэтая версія пра ўдзел савецкіх спецслужбаў у падрыхтоўцы замаху на Пятра Войкава, каб перацягнуць коўдру з таго адмоўнага фону міжнароднага, што разгортваўся вакол Савецкага Саюза, і ў той час ліквідаваць аднаго з такіх важных дзеячоў бальшавізму, а таксама таго, хто стаяў на лініі фактычна змякчэння адносінаў найперш з Польшчаю і іншымі еўрапейскімі дзяржавамі ў цэлым. А ў той момант, да слова, у Савецкім Саюзе пануе ваенная трывога 1927 года, і савецкіх газет тыя ж польскія перадрукоўвалі розную інфармацыю ў той час нават пра падрыхтоўку дэсанта брытанцаў, высадка ў розных месцах, і як на гэта можа адрэагаваць Савецкі Саюз. Цяпер жа вяртаемся да постаці Барыса Каверды. Хто гэта такі? Ён нарадзіўся 21 жніўня 1907 года у Вільні, у сям'і беларускага селяніна, які атрымаў добрую адукацыю і ўладкаваўся ў сялянскі банк у Вільні. Адначасова уваходзіў у арганізацыю баявых эсэраў пад кіраўніцтвам Барыса Савенкова. Магчыма, нездарма Барыса Каверду назваў бацька Сапрон Каверда імем Барыс, таму што меўся Барыс Савенкаў, яго непасрэдны кіраўнік і натхняльнік яго ідэяў. І вось для Барыса Каверды час жыцця ў расійскай імперыі звязаны з дзяцінствам, ён называе часам парадку ў той момант, калі тое, што разгортвалася далей, ён называе хаосам. Сям'я Кавердаў, у якой было 3 дзяцей, яшчэ акрамя Барыса 2 дзяўчынкі, у 1915 годзе вымушана выпраўляецца ў бежанства, як і больш мільёна іншых жыхароў Беларусі. На пачатку у Тамбоў, а ў далейшым жывуць пад Самараю, куды сам Барыс за 17 вёрстаў ад месца іх
пражывання выпраўляецца ў рэальнае вучылішча. У цягніках ён бачыць чырвонаармейцаў, становіцца сведкаю таго, як лютаўская рэвалюцыя, у далейшым кастрычніцкі пераварот адбываецца на месцах, бачыць і чырвоны тэрор, і белы тэрор. Для яго вельмі моцным успамінам стала трагедыя асабістая, паколькі бальшавікі забілі яго дваюроднага брата. Таксама быў забіты яго святар, да якога ён хадзіў у царкву, а школа, у якой ён вучыўся, таксама была знішчана. Менавіта гэтыя абставіны таго, у сувязі з чым Барыс Каверда стаў тым, кім стаў, і апісвала падчас судовага працэсу, які пачаўся 15 чэрвеня 1927 года, яго маці Ганна, якая дадавала, што сам Барыс вельмі любіў легенду пра Івана Сусаніна. І менавіта з гэтай постацю сябе і асацыяваў. А яшчэ Барыс Каверда падчас сваіх выездаў у рэальнае вучылішча цьмяна чуў пра дзейнасць ВЧК пад кіраўніцтвам Фелікса Дзяржынскага. І вось па вяртанні ў 1921 годзе ў Вільню сям'я сутыкнулася з вялікімі фінансавымі цяжкасцямі. Сам Барыс Каверда хварэе на шкарлаціну і ў далейшым уладкоўваецца экспедытарам у беларускую газету «Наша думка», дзе займаецца акрамя экспедытарства і тым, што падпрацоўвае карэктарам. І адначасова Барыс Каверда вучыцца ў беларускай гімназіі. Але яму не падабаецца, што большасць вучняў гімназіі, беларусы, якія там вучыліся, яны, як ён характарызуе, пракамуністычных поглядаў. Сябе ж Барыс Каверда разглядае як такога ярага антыкамуніста. І Барыс Каверда пераходзіць з нашай думкі ў газету «Грамадскі голас», якую выдаваў Салавей. У 1926 годзе, калі галоўны рэдактар памёр, Барыс Каверда стаў супрацоўнікам, карэктарам у газеце «Беларускае слова», якую кіраваў Арсен Паўлюкевіч, удзельнік слуцкага зброенага чына, які працаваў лекарам, у размовах казаў пра будучае паўстанне на тэрыторыі заходняй Беларусі, а таемна падпрацоўваў на польскую дэфензіву і савецкую ГПУ. Вось такі кіраўнік быў у Барыса Каверды. А Барыс Каверда у гэты час пераводзіцца з беларускай гімназіі, за якую трэба было плаціць, у рускую гімназію ў Вільні, дзе плаціць не трэба, але трэба было гімназію наведваць. Што ён фізічна не мог зрабіць у сувязі з тым, што вельмі шмат і актыўна працаваў, будучы адзіным кармільцам для сваёй маці Ганны і сваіх сясцёр. Таму у выніку яго незадоўга да здзяйснення замаху на Пятра Вуйкова з гімназіі выключылі. Арсен Паўлюкевіч, кіраўнік. Арсен Паўлюкевіч, кіраўнік Барыса Каверды у беларускім слове, супрацоўнічае савецкім ГПУ праз Александра Ульянова, таго супрацоўніка Пятра Войкова, якому яго кіраўнік вельмі не падабаўся. І вось гэты Арсен Паўлюкевіч, рэдактар газеты «Беларускае слова», знаёміць Барыса Каверду з удзельнікам валчанскага атряду, казаком, прадстаўніком рускай эміграцыі Ісаулам Міхаілам Яковлевым, які ў Вільні выдаваў газету «Новая Россия», а таксама ў свой час змагаўся пад кіраўніцтвам Булак Балаховіча. Вось Яковлев, прадстаўнік тых эмігрантаў, якія разлічваюць, што з дапамогай тэрору могуць яшчэ узняць антыбальшавіцкае паўстанне на тэрыторыі савецкай Расіі. У размове з Паўлюкевічам і Яковлевым, якія перадавалі Барысе Кавердзе розныя выданні, ён даведваецца і пра Пятра Войкова. І як выглядае гэты Войкаў? Яны перадаюць Барысу часопіс «Святовід» за 8 студзеня 1927 года, дзе на прыёме у Пілсудскага на Новы год прысутнічае якраз і Войкаў. І высокі, статны мужчына, злёгку у профіль павернуты. З гэтага моманту Барыс Каверда ўвесь час думае пра Пятра Войкова.
які для яго становіцца фактычна такім увасабленнем усіх тых жыццёвых цяжкасцяў, з якімі сам маладзён сутыкнуўся, які ў яго ўвасабляецца ўвогуле з камуністычнай сістэмаю, са злымі бальшавікамі. І гэтае ліха, як ён лічыць, ён можа знішчыць хаця б у асобе аднаго чалавека. І Барыс пагаджаецца на удзел у замаху на Пятра Войкава. Дзеля гэтага Паўлюкевіч перадае Кавердзе 200 злотых, а Яковлеў знаходзіць для яго маузер і браўнінг. Адразу 2 пісталеты. Прычым было дамоўлена, што ў выпадку, калі Барыс Каверда будзе схоплены падчас выканання замаху, ён будзе казаць, што толькі ён адзін удзельнічаў у гэтым, што гэта яго асабістая помста бальшавіцкай сістэме і тым мільёнам ахвяраў, якія з ёй звязаныя. А таксама, што ні ў якім выпадку не будзе ўзгадваць імёны іншых удзельнікаў замаху. І трэці момант, што ў выпадку неабходнасці патлумачыць пра зброю, як яна ў яго апынулася, ён будзе распавядаць, што проста набыў яе некалі у Вільні год-паўтары таму у аднаго з супрацоўнікаў друкарні, у якой працаваў. У маі 1927 года на фоне звестак пра пагаршэнне адносінаў паміж Вялікай Брытаніяй і Савецкай Расіяй, таксама пра тое, што на тэрыторыі СССР адбыліся шэраг актаў, звязаных з рускай эміграцыяй, у Варшаву выязджае падначалены Яковлева Канстантин Шыпчынскі, удзельнік таксама валчанскага атрада, які змагаўся супраць бальшавікоў. Менавіта ён павінен быў устанавіць, як жыве і куды ходзіць Пётр Войкаў, каб у далейшым па прыездзе к Кавердзе паведаць яму все гэтыя звесткі, і ўжо Барыс павінен быў на месцы адрэагаваць так, як неабходна, і падрыхтавацца да замаху. Шыпчынскі атрымоўвае таксама 200 злотых на гэта, але калі 22 траўня 1927 года Каверда прыязджае у Варшаву, першапачаткова спыняецца ў выдатным гатэлі, а на наступны дзень сустракаецца з Шыпчынскім, то разумее, што той не выканаў нічога. Нічога пра Пятра Войкава ён не даведаўся. Ён нават за ім не сачыў. Адзіная яго фактычна роля ў гэтым замаху – гэта тое, што ён адвёў Барыса Каверду у савецкую амбасаду, дзе Барыс Каверда запусціў план Б. Што ён зрабіў? Ён прыйшоў у пасольства савецкае на Познанскай вуліцы і заявіў, што хоча выехаць у Савецкі Саюз для працы або навучання. 4 разы ён наведваецца в амбасаду, быццам бы запаўняючы анкеты, і фактычна атрымоўвае адмоўны адказ у дазволе на выезд у візе ў СССР. І вось 4-й раз, калі ён быў у амбасадзе, ён ужо згубіў усялякую надзею пабачыць асабіста Пятра Войкава, каб пераканацца, як той насамрэч выглядае, а то цьмяная выява у светавідзе не дазваляла карэктна дзейнічаць у выпадку, калі б ён пабачыў Пятра Войкава на вуліцы. Вось 4-й раз, калі ўжо Барыс збіраўся сыходзіць, як ён сам апісвае ў пазнейшых сваіх успамінах, з'яўляецца Пётр Войкаў і забірае таго чыноўніка, які прымаў у Барыса Каверды анкету. Для Барыса Каверды, чалавека глыбока веруючага, які верыў у розныя знакі, вось гэта якраз і стала тым знакам. І вось Барыс Каверда, маючы грошай для знаходжання ў Варшаве толькі на 12 дзён, як апісвае 3 чэрвеня 1927 года з газеты «Чырвоны кур'ер» даведваецца пра хуткі ад'езд Пятра Войкава з Варшавы ў Маскву. Насамрэч, такой нататкі ў газеце няма. Найхутчэй Барыс Каверда атрымаў інфармацыю пра магчымае знаходжанне хуткім часе Пятра Войкава на галоўным вакзале ў Варшаве ад кагосьці збоку, прычым гэты хтосьці быў вельмі дасведчаным і арыентаваўся на тое, што Пётр Войкаў будзе сустракаць у Варшаве не абы каго, а пасла Савецкага Саюза у Лондане, адкуль той вымушаны быў з'ехаць.
гаворка пра Аркадзя Разенгольца. І ўжо 4 чэрвеня Барыс Каверда штораніцы пачынае наведваць галоўны вакзал Варшавы. Адкуль штодня у 9:55 накіроўваўся хуткасны цягнік з Варшавы да Масквы праз Негарэлае. Барыс Каверда купляе перонны квіток за 20 грошаў і кожны дзень в раёне 9 і 10 гадзін ходзіць па пероне. І робіць гэтае 4 чэрвеня, 5 чэрвеня, 6 чэрвеня. Уяўляеце, і у гэтыя дні ніхто з паліцэйскіх на галоўным вакзале сталіцы Польшы не звяртае на яго увагі. І нарэшце 7 чэрвеня у 9 гадзін Барыс Каверда зноў прыйшоў на сваю дзяржу, што прычым апісвае, што аддаў за перонны квіток апошнія свае 20 грошаў. І якое ў яго было здзіўленне, калі ён раптоўна пабачыў у зялёным паліто чалавека в суправаджэнні нейкай іншай постаці, вельмі падобнага да Войкава. Барыс не паверыў сваім вачам. Ён нават разгубіўся, маючы у 2 кішэнях маузер і браўнінг. І вось Барыс Каверда пачынае бегаць па гэтым вакзале, шукаючы вачыма Войкава, і нідзе не знаходзіць. У гэты момант Войкаў спакойна з Разенгольцам п'юць каву у рэстаране, а ў 9:40 пачынаюць выходзіць на перон. Барыс Каверда ўжо там. Людзі пачынаюць запаўняць перон, іх становіцца ўсё больш і больш. Барыс Каверда шукае вачыма гэтыя апошнія хвіліны жыцця Пятра Войкава, і вось нарэшце той з'яўляецца. Ён пра нешта размаўляе з Разенгольцам, і калі яны падышлі да спальнага вагона, у гэты момант Барыс Каверда падыходзіць на адлегласць прыкладна 3 крокаў да Войкава. Сведкі ў далейшым казалі, што нават ён паспеў нешта сказаць савецкаму амбасадару. У любым выпадку ён дастае маузер і фактычна страляе ва ўпор у савецкага дыпламата. Куля прабівае грудную клетку і трапляе ў левае лёгкае. Менавіта гэтае раненне ў далейшым і стала смяротным для Войкава. Але той не падае адразу на здзіўленне Барыса, а пачынае уцякаць. Дасведчаны бальшавік, які не раз удзельнічаў у замахах на чыноўнікаў расійскай імперіі, ён пачынае уцякаць. У гэты момант Разенгольц проста кідаецца пад вагон і там ляжыць увесь час, хаваючыся. А Войкаў бяжыць па перону, людзі пачынаюць разбягацца ў гэты момант. Барыс Каверда яго пераследуе і страляе яшчэ 5 разоў. З гэтых 5 яшчэ толькі адна куля трапляе ў мяккае месца Пятру Войкаву, але Пётр Войкаў не разгубіўся нават пасля гэтага, пасля таго, як у Барыса Каверды скончыліся патроны у маузеры. Войкаў выхоплівае свой пісталет, які быў у яго ў кішэні, і двойчы страляе у Барыса Каверда і не трапляе. Барыс пачынае цякаць. У гэты момант, ужо не ў сілах трымацца на нагах, Войкаў падае на перон. Да яго паспявае падбегчы праваднік Ясінскі, які хапае савецкага амбасадара за руку, боючыся, што ён працягне страляніну, і намагаецца запытацца, хто вы. Але Войкаў ужо не ў стане адказваць. Барыс Каверда ж спыняецца, кідае на перон свой маузер, забыўшыся, што ў яго ў кішэні яшчэ адзін пісталет і 4 патроны для маузера, і ўздымае рукі ўгару, таму што да яго падбегае паліцэйскі Дамброўскі. І на пытанне, у каго вы стралялі, адказвае, што страляў у савецкага амбасадара. А Дамброўскі што робіць? Жартуе, кажа, шкада, што не ў Троцкага. І ў далейшым Каверда дадае, што здзейсніў гэта за Расію, за мільёны людзей. І гэтыя словы ў далейшым і трапілі ў пратакол. Барыса Каверду вязуць у пастарунак, дзе адбываецца гадзінны яго допыт, а далейшым у турму Півек, дзе ён і даведаецца, што
Пётр Войкаў у 10:40 памёр у шпіталі немаўляці Ісуса. Польскія дактары намагаліся яго ўратаваць. З'явіўся нават міністр Залескі паглядзець, што адбываецца. Інфармацыя пра замах на савецкага амбасадара была перададзена Юзафу Пілсудскаму, які правёў неадкладнае паседжанне ўрада, каб зразумець, што рабіць далей. Да Барыса Каверды ў турму Півяк, куды ён быў накіраваны, прыехалі прадстаўнікі следства і пракурор, якія паведамілі, што Пётр Войкаў памёр, і цяпер над Барысам Кавердаю будзе ладзіцца суд. Прычым следчых цікавіла, якім чынам Барыс Каверда даведаўся пра знаходжанне Войкава на пероне менавіта 7 чэрвеня. І Каверда апісаў тое, што ён і здзейсняў, рабіў, што ён некалькі дзён проста каравуліў гэтага самага савецкага амбасадара. Наступныя 2 дні ідуць запісы паказанняў Барыса Каверды. Прычым у гэтых першых паказаннях, якія сёння захоўваюцца ў расійскім дзяржаўным ваенным архіве, якія былі вывезеныя з Варшавы пасля Другой сусветнай вайны в якасці трафейных дакументаў, Барыс Каверда называе сябе беларусам. Але ўжо ў час суда ўсё змяняецца. Ён шматразова кажа, што ён рускі. Што ж адбылося? Найхутчэй гэта звязана не толькі з унутранымі нейкімі перажываннямі Барыса Каверда, якога газеты ў гэты час ахрышваюць манархістам, які здзейсніў замах на савецкага амбасадара ў імя цара. Прычым гэта не толькі рускія эмігранцкія газеты, але і польскія, і савецкія. Прычым нават памылкова Барыса называюць Івановичам, каб падкрэсліць, што гэта менавіта рускі. 15 чэрвеня у палацы Пацаў у Варшаве пачынаецца суд, на які з'язджаюцца прадстаўнікі шматлікіх сусветных выданняў, у тым ліку з Брытаніі, з США, з розных еўрапейскіх краін, з польскіх газет, а таксама савецкіх «Известий» і «Правды». Суд павінен быў доўжыцца максімальна хутка, толькі 1 дзень. Надзвычайныя умовы. Фактычна, надзвычайны суд павінен быў вырашыць справу за 1 дзень. І вось ужо самай раніцы пад палацам Пацаў вялізны натоўп. Паліцыя ледзь спраўляецца з тым, каб яго адхінуць ад будынка. Баяцца замаху на Барыса Каверду, баяцца правакацыю. Таму дапускаюць толькі пэўных вызначаных асобаў. Сярод іх толькі некалькі савецкіх дыпламатаў, прадстаўнікі рускага эмігранцтва на чале з Семёновым, а таксама туды трапляюць і беларускія актывісты, якія таксама апісваюць сам працэс. Прычым у беларускім слове Барыс Каверда называецца беларусам. Барыса Каверду прывозяць бліжэй да 9, змяшчаюць у пакоі для арыштантаў, а ў 10:45 яго прыводзяць у залю суда і суд пачынаецца. Барыса Каверду абараняюць адразу 4 адвакаты, якія не бяруць за працэс ніякай платы. Галоўныя сярод іх Андрэеў і Нядзельскі, якія выбіраюць суперлінію абароны. Яны выстаўляюць Барыса Каверду як рускага патрыёту, які помсціў таталітарнай сістэме за тыя фактычна вынішчэнні ліха для яго, Барыса Каверды, народа, для шкоды Расіі. Быў і прэцэдэнт. У 1923 годзе у Швейцарыі Морыс Канкардзі здзейсніў замах на савецкага пасланніка Вароўскага, які быў забіты. Але Канкардзі апраўдалі. Яго адпусцілі, і ён стаў героем рускай эміграцыі, пра яго пісалі шмат еўрапейскія газеты. Гэта, канешне, прывяло да разрыву адносінаў савецкай Расіі са Швейцарыяй. Гэтыя адносіны былі адноўленыя толькі ў 1946 годзе. Тое ж самае намагаліся правярнуць і адвакаты Барыса Каверды. Выставіць яго героем. Для гэтага неабходна было быць рускім героем, менавіта на гэта рабіць націск і выстаўляць максімальна казаць пра бесчалавечую
таталітарную савецкую сістэму. Мар'ян Нядзельскі нават заяўляў, што саветы на чале з Леніным, Бухаріным, Троцкім, Дзяржынскім і Сталіным знішчылі 1 700 000 чалавек. Што тут казаць, што Барыс Каверда вырашыў ім адпомсціць. Падчас свайго першага слова Барыс Каверда пра сябе сказаў, што ён жыхар Вільні, яму 19 гадоў, ён праваслаўны, рускі, супрацоўнік, дакладней карэктар газеты «Беларускае слово». У далейшым у якасці сведак выступаюць яго бацькі. Першай выступае 45-гадовая Ганна Каверда, маці Барыса, якая апісвае цяжкія ўмовы жыцця ў бежанства, вяртанне на радзіму, дзе ў Вільні таксама цяжкасці. Прычым таксама цікавы такі момант. Розніца паміж польскімі газетамі і савецкімі, найперш стэнаграма, якая выйшла ў 1927 годзе, падрабязная ў Савецкім Саюзе, дзе маюцца ўсе паказанні, якія даваліся 21 сведкам. І вось, напрыклад, польскія газеты пішуць, што Ганна Каверда сказала, што для яе Беларусь – гэта адгалінаванне Расіі. У той жа момант, як у савецкай стэнаграме пазначана, што Ганна Каверда сказала, што Беларусь для яе гэта не адно цэлае з Расіяй, што Беларусь, яна адрознівае ад Расіі. Затым выступае бацька Барыса Каверды Супрон, ураджэнец Гарадзенскай губерніі, з Падбельска, з беларускіх сялянаў, вельмі цікавая постаць, эсэр па сваіх поглядах, паплечнік Барыса Савенкова, для якога выдаваў газету «Кресцянская Русь», займаўся рэкрутаваннем беларусаў у партызанку арганізацыю «Зялёны дуб». І вось гэты Супрон Каверда апісвае, як ён, будучы вось гэтых рэвалюцыйных поглядаў, у 1914 годзе намагаецца трапіць у армію на фоне Першай сусветнай вайны, але яго адбракавалі па стану здароўя, ён вельмі дрэнна бачыў. Аднак ён ідзе добраахвотнікам. У 1917 годзе атрымоўвае цяжкае раненне ў баях пад Смаргонню, пасля чаго яго перавозяць у Маскву, дзе ён становіцца сведкам і лютаўскай рэвалюцыі, і кастрычніцкага перавароту, удзельнічае ў баях супраць бальшавікоў на вуліцах, а пасля трапляе па мабілізацыю ў Чырвоную армію і змагаецца нават на савецка-польскім фронце, дэзерціруе, побач з Нясвіжам пераходзіць мяжу і едзе не ў Вільню, а едзе на сваё роднае Падляшша, не ўз'ядноўваецца з сям'ёю, а ўладкоўваецца сялянскім настаўнікам. Усё дзеля чаго? Каб весці рэвалюцыйную дзейнасць. Вось які гэта быў чалавек. Пры гэтым Барыс Каверда наведвае яго на святы. Апошні раз яны бачыліся на коляды. Барыс апісваецца як паслухмяны, спакойны, таленавіты, вельмі фактычна уражлівы чалавек, але пры гэтым Сапрон адзначае, што ад Барыса ён не чуў, што ён, яго сын, стаў рускім. Таму што Супрон кажа пра сябе, што ён беларус, і яго жонка таксама беларуска, а ў сям'і яны размаўлялі на 3 мовах адразу. Гэта беларуская, польская і руская. Прычым з-за таго, што яны размаўлялі на гэтых 3 мовах, ён кажа, што суседзі нават жартавалі з іх і смяяліся, што яны так разна размаўляюць. Сам Барыс Каверда дае паказанні па-польску. Ён кажа: «Я прызнаюся ў забойстве Войкава, але сваёй віны не прызнаю». Пасля гэтага адбываецца апытанне сведак, прычым адразу адхінаецца версія наконт таго, што Барыс мог дзейнічаць не адзін. Гэта ўсё пазіцыянуецца як фактычна тэрарыст-адзіночка, які здзяйсняе замах на свайго ідэйнага ворага, і ў постаці амбасадара Савецкага Саюза Петра Войкава увасабляецца ўсё найгоршае, што сабою уяўляла савецкая сістэма. Суд цягнецца да самай ночы, і ў 12 гадзін ужо ў ноч на 16 чэрвеня суд выдаляецца для таго, каб прыняць рашэнне. Савецкія газеты ў далейшым назавуць гэты судовы працэс цыркам, але ён цалкам адпавядаў тым працэдурам у адпаведнасці з законам, якія меліся ў польскай
дзяржаве. У 12:30 суддзя вяртаецца і абвяшчае свой прысуд. Барыс Каверда, нягледзячы на тыя змякчальныя абставіны, якія былі пазначаныя яго адвакатамі у форме не асабістай помсты менавіта Пятру Войкаву, што быццам бы Барыс мог гэта здзейсніць датычна любога савецкага чыноўніка, які б у той момант аказаўся на пероне, вызначаюць прысуд. Барыс Каверда атрымоўвае пажыццёвае зняволенне і катаржныя працы. Але суддзя адзначае, што ён мае права, і сам нават суд звяртаецца пра тое, каб замяніць пажыццёвае зняволенне на зняволенне на 15 гадоў. Але для Барыса, які з раніцы весь час пасміхаўся, гэта таксама было шокам. Мяркую, што адвакаты яго пераканалі пра правільнасць абранай лініі абароны, і прыклад Канкардзіі таксама натхняў яго на магчымае фактычна вызваленне. Гэтага не адбылося. Барыс Каверда трапляе за краты, сядзіць у турме ў Грудзёнзу, і для яго жыццё за кратамі ператвараецца ў сапраўднае пекла. На яго некалькі разоў здзяйсняюць замах, паколькі польскія турмы перапоўненыя прасавецкімі актывістамі. Варта падкрэсліць, што фактычна замах Барыса Каверды на Пятра Войкава, прыхільніка збліжэння з Польшай, адбываецца ў той момант, калі прасавецкія арганізацыі на тэрыторыі Польшчы разгромлены. У студзені 1927 года арыштаваныя беларускія паслы, у тым ліку Браніслаў Тарашкевіч у польскім Сойме. У сакавіку 1927 года забаронена беларуская сялянска-работніцкая грамада. Фактычна, Пётр Войкаў не супрацьстаіць гэтаму, а наадварот разлічвае на тое, што гэты разгром у далейшым пасадзейнічае фактычна паляпшэнню адносінаў эканамічнай супрацы СССР і Польшчы. І вось Барыс Каверда ў 1931 годзе, чалавек глыбока веруючы, што падкрэслівала яго маці, і святар Дзічкоўскі, які даваў паказанні падчас суда 15 чэрвеня 1927 года, здзяйсняе на сябе замах. Знаходзіць кавалак шкла і рэжа сабе вены. Але яго ратуюць. Уладкоўваюць на працу бібліятэкарам, дзе ён і правёў свой час до 1937 года. На фоне тых звестак, якія прынёс і апісаў пра забойства царскай сям'і савецкі перабежчык Рыгор Бесядоўскі пасля 1929 года, у адносінах да Барыса Каверды вступіла ў дзейнасць амністыя. І яму 15 гадоў скарацілі да 10. Пасля вызвалення ў 1937 годзе Барыс Каверда выязджае ў Югаславію, дзе сканчае адукацыю, супрацоўнічае з рускай эміграцыяй. Чаму з рускай? Магчыма, на гэта таксама паўплывала тое, што беларускі рух на гэты час фактычна разгромлены, і атрымаць падтрымку з ліку беларусаў Барыс Каверда бы проста не мог. З Югаславіі ён зноў вяртаецца ў Варшаву, дзе сустракае пачатак Другой сусветнай вайны. У 1939 годзе адбываюцца баі за Варшаву, у якіх гіне Арсен Паўлюкевіч. На той момант ён адбыў сваё пакаранне у польскай турме. Вось гэты агент дэфензівы і савецкага ГПУ, адзін з тых, хто рыхтаваў замах на Войкава. Вось гэты Арсен Паўлюкевіч, беларускі актывіст, стваральнік беларускай часовай рады, у 1928 годзе быў арыштаваны польскімі ўладамі за супрацу з савецкімі. Вось ён выйшаў, змагаецца супраць нацыстаў і гіне. Іншы ўдзельнік замаху Яковлеў працягвае дзейнасць на акупаванай тэрыторыі і змагаецца з нацыстамі разам з Станіславам Булаховічам. Трапляе у Асвенцім, і далейшы яго лёс невядомы. А што ж робіць Барыс Каверда? А ён ідзе на службу да нацыстаў, супрацоўнічае з імі, уступае ў шэрагі Русланда, дывізіі нацысцкай. У далейшым, 1944 годзе, калі летам савецкія войскі пачалі аперацыю «Баграцыён», Барыс Каверда выязджае ў Нямецчыну разам са сваёй жонкай і дзіцём, далейшым эмігруе ў Швейцарыю, Францыя, ФРГ, і адтуль у 1952 годзе выязджае ў ЗША, дзе рэдагуе шэраг
эмігранцкіх выданняў. Яго ўспрымаюць як рускага рыцаря, героя эміграцыі. 18 лютага 1987 года Барыс Каверда, да таго яшчэ паспеўшы пазнаёміцца з Салжаніцыным, памірае ў Вашынгтоне і пахаваны на праваслаўных могілках манастыра у Новым Дивеева. Забойства Пятра Войкова ў 1927 годзе адбывалася ва ўмовах пагаршэння міжнароднай сітуацыі. Савецкі Саюз рэальна разглядаў магчымасць вайны з Вялікай Брытаніяй. І ў гэты момант забойства Войкова стала фактычна магчымасцю для таго, каб перавесці дых і паспрабаваць змяніць грамадскую думку у краінах заходняй Еўропы, найперш в асяродку рабочых, якія актыўна падтрымлівалі Савецкі Саюз у той жа Брытаніі. А яшчэ гэта дазволіла нанесці такі удар грамадскай думкі Польшчы, і Пётр Войкаў быў выстаўлены такім героем. Для яго нават у Польшчы, у Варшаве, былі арганізаваныя генеральскія провады. Калі яго выпраўлялі ў Маскву для далейшага пахавання побач з крамлёўскай сцяною, Варшава апусцела. Пятра Войкава яго цела суправаджала польская армія да цягніка, які вывез яго ў Маскву. Сёння шмат вуліц на тэрыторыі Беларусі названы імем Войкава. У тым ліку у маім родным Слоневе. Адна са станцый метро ў Маскве названа Войкаўская. І Пётр Войкаў увайшоў якраз у тую плеяду першых бальшавіцкіх кіраўнікоў, якія сталі своеасаблівай легендай для жыхароў Савецкага Саюза. Але што хавалася за гэтай постаццю сапраўды, і тым больш яго удзел у расправе над царскай сям'ёю, гэта, канешне, не афішавалася ў савецкі час. А вось Барыс Каверда, гэта сын беларускіх актывістаў, ён адчуў сябе па-сапраўднаму рускім. І калі раней гэта былі кволыя парасткі ў 1926-27 годах, для мяне, напрыклад, відавочна, што ён яшчэ сябе рускім як бы не лічыў, то пасля гэтага замаху, перажытага ў турме, і пасля таго, як ён быў сустрэты пасля вызвалення рускай эміграцыі, канешне, зрабілі з яго рускага патрыёта часовай міграцыі, які паверыў, што забіў царазабойцу. Але пра тое, што датычнасць да забойства Пятра Войкава маглі мець савецкія спецслужбы, канешне, такая думка для Барыса Каверды была б вельмі непрыемнай. А верагоднасць такога застаецца. А як лічыце вы? Пішыце ў каментары.